Кнігі без літар на камунікат.орг. Адказаць Антось не паспеў. З дарогі пачуліся шаргатлівыя крокі. Азірнуліся. Да стала падыходзіў той самы пастух Міцька. Паслаў Бог сёння, хай пашле заўтра, маючы на ўвазе накрыты стол з каньяком і закускай, сказаў Міцька, падышоўшы на крок да калінавага куста. Можа, хочаш, каб наліў? Без кпіну спытаў Антось. Не, дзякуй, я такога не п'ю, смачнае вельмі. Адмахнуўся Міцька і нечакана сцягнуў няёмка з галавы бейсболку, адкрыўшы лысаватую галаву з даўно не стрыжанымі валасамі. Ты, Фёдорович, даруй за мой дурны язык. Ляпаю абы што. А раніцай жонка халера пахмяліцца не дала, а ўчора ўвечары перабралі трохі ў суседа. Дык мне гэтак млосна было, прылёг, ну і задрамаў, не дагледзеў. Вінаваты. Антось, не гані маю нюту, як прыйдзе дзялку прасіць. Ты ж ведаеш, хто хутчэй і лепей за яе зробіць. А на заробак мы так разлічваем. Капейка добрая, плаціш спраўна. Не гані, а? А я за ячменту адраблю табе. Як трэба будзе, то клікнеш. Міцька глядзеў на свае ногі, абутыя ў чорныя гумавыя боты. Вымавіў і як застыў. Ты прысядзь, трохі хрыпата прапанаваў Антось. Не, я пайду. Нельга мне, баба чакае, зара кінецца шукаць. Міцька падняў галаву, зірнуў насцярожана, як пабіты сабака на гаспадара, на Антося. Добра, ідзі сабе, крыкнуў Антось. Будзем лічыць, не было сённяшняга рання. Але слухай, я ж табе даўно прапаноўваў. Ідзі да мяне. Сіла і розум ёсць. Я сад на лета думаю закласці, кусты ягадніку насадзіць. Чаго адмаўляешся? Я сваёй зямлі аддаў, ашчэрыўся невясёлаю смешкай Міцька. Не трэба яно мне. Не гэтак добра. А ад добра добро шукаць, бяду знайсці. Во як? То я, па-твойму, на бяду набрыду, выгукнуў Антось. А ну, кажы праўду. Не ведаю я праўды, мне без яе спакайней. Адмахнуўся Міцька, павярнуўся, каб ісці, але прыпыніўся, стаў казаць хутка з незразумелым выклікам. Ты ж от нічога не памятаеш, нічога. А бацька твой памятаў. Памятаў, як дзед твой, ягоны бацька в Аргенціну на заробкі ездзіў, як тыя даляры прывёз. Як зямлю гэтую выкупіў, колькі кустоў я пакарчаваў. Млын прывёз механічны, маслабойку, вовначоску, крупарушку. На вашым хутары, а тут жа яшчэ 2 сям'і жыло. Вазоў стаяла круглы год, як табар цыганскі. І не драў з людзей, са сваіх капейкі браў, а бяднейшыя такі за так малолі, крупы дралі і воўну чесалі. Як сумленне ў каго было, док адрабляў які дзень. Пабудаваўся твой дзед, во дом цяпер стаіць, а потым... У вайну, от ты скажы, у вайну ўсё ацалела, а пасля вайны ўсё забралі. Ну, калгас дык калгас. Бачыў бы ты, як твой дзед плакаў, калі праз месяца 2 на той калгасны двор зайшоў. Усё, што ў яго забралі, ляжыць разабранае, паржавелае, паламанае, ні сабе, ні людзям. Стаў крычаць, яго заарыштавалі. Праз паўмесяца вярнуўся, ды і памёр праз 3 дні. Ты ведаў пра дзеда? Ведаў, выціснуў сябе Антось. Навошта ты мне пераказваеш? А каб ты зразумеў, чаго я да цябе не пайду. От мне да пенсіі гадок застаўся. Дацягну, да і годзе. Нікому ў гэтай краіне зямля шчасця не прынесла. Ты сабе спрабуй. А я шукаць уже не буду. Ну, бывайце. Міцька павярнуўся хутка і пайшоў, шкрыбучы ботамі высокай някошанай траве. Вось такая іх філасофія. Пасля доўгага маўчання прамыў Антось. Яны дзяцей сваіх ад зямлі адрывалі, як і мяне мае. У горад выпраўлялі. Адно, каб як далей ад зямлі, нібыта адчувалі нейкую бяду ў ёй. Яна ж ні ў чым не вінаватая. А хто вінаваты, ці што? Ціха запытаў Владзімір. Самі вінаватыя. Ты звярнуў увагу, як сказаў Міцька. А вось я звярнуў. Неяк філолагу такія адценні мовы выпадковымі не падаюцца. Міцька сказаў, у гэтай краіне. Разумееш, не ў нашай краіне, не ў нас, а ў гэтай. Яны тут нарадзіліся і жывуць, яны тут пахавалі сваіх бацькоў, тут нарадзілі сваіх дзяцей. Але сёння, пасля ўсяго, не кажуць пра яе наша. Значыцца, і не адчуваюць сваёй. Адбылося страшнае, непапраўнае і незваротнае для іх. Адбылося адчужэнне чалавека ад ягонай айчыны. І ты пытаешся, чаму іх няма будучыні? Ды яны ніхто. Ты там пра Бога неякага казаў, якому молішся, нейкаму іншаму. Што за Бог? Згадаў Владзімір той момант, які перапыніў быў сваім прыходам Міцька. А, пра Бога? Не хацеў спомніў Антось. Пісьменнік адзін сказаў, што нас Бог жыве. Чуў такое? От, як падхапілі, носяцца дагэтуль, як дурны з дзвярыма. Раней думаў, што збрахаў пісьменнік, як кажуць, прыгожая гіпербала. А потым уважлівей паглядзеў. Не, не збрахаў. Недзеля прыгожых слоў казаў. І праўда, жыве ў нас Христос. Разумееш чаму?
Не, заінтрыгаваўся Владимир. Ты нешта так сумна кажаш, што жыве дрэнна? Дрэнна. І пісьменнік той, думаю, разумеў, што дрэнна. Христос чаму вучыў? Рознаму вучыў. А нашыя людзі толькі частку ягонай навукі для сябе ўзялі. І не для жыцця, а дзеля выжывання. От часткай і карыстаюцца. Трываць, вось іх галоўны закон. Бог цярпеў і нам вялеў. Чуў такое? Чуў, крыху расчараваўся Владимир. Але ж народ, у сэрца якога жыве Бог, не вымра. От дурны ты хлопец, хоць і разумны, сумным паківаў галавой Антось. Які там Бог у сэрцах? Яны ж паганцы ў душы. Баба будзе ісці ў царкву, а кот чорную дарогу пяройдзе, пачне баба плявацца на ўсе 4 бакі. Слухай, вось якая розніца паміж Богам габрэяў, тым старазапаветным і Христом? Добра, сам скажу. Старазапаветны Бог габрэяў казаў сваім людзям: слухайце мяне, выконвайце законы мае, і будзе вам што? Што абяцаў Бог габрэям? Ну, рознае абяцаў, паціснуў плячыма Владимир. Ну, ты падумай, гэта сур'ёзна, лепей сам дайдзе да гэтага. А я пакуль што чайнік электрычны сюды прынесу, тут розетка ёсць, пап'ём, хто што захоча. Владимир, правда, задумаўся, успамінаючы прачытанае ў Бібліі. Калі Антось прынёс і ўвамкнуў чайнік, наліў патрошкі ў чаркі, Владимир сказаў: падумаў, Бог габрэяў даваў ім добры ўраджай, павялічыў колькасць статкаў, насылаў беды на іх ворагаў. Вось, Володька, у гэтым і існасць. А Христос прыйшоў да нас, пасяліўся тут і кажа: а адкіньце вы дбаць пра зямное, людзі, на тым свеце будзе вам царства. Галоўнае, пастаўце левую шчаку, як дадуць па правай, здыміце апошнюю кашулю, калі судзяць вас, і трывайце, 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 так? Ну так, мусіў згадзіцца Владимир. Мне сёння не трэба такі Бог, як Христос. Пазней. Праз пакаленняў 5-10, калі навучацца нашы людзі быць сабой, калі зразумеюць, што закон вока за вока, перш трэба навучыцца выконваць так, як ён даецца ў старым запавеце, а потым ужо ў новым. Калі навучацца бараніць сябе, сваіх родных, годнасць сваю і сваю веру. Зарана да нас Христос прыйшоў. І што цяпер, якому Богу маліцца? Цяпер, Антось задумаўся, цяпер вып'ем, але чакай, запалім святло. Антось прыўзняўся, проста крутнуў лямпачку ў патроне. Яна бліснула не надта зыккім святлом, але прыцемкі вакол у адзін момант згусціліся. Ва Владимира ўзнікла адчуванне, што іхняя размова пра блізкае і зразумелае 5 хвілін таму стала бессэнсавай, бо навакольны свет нібыта змік. Навошта, дзеля чаго перажываць, калі ўсё тое бясконца далёка, калі яны тут адны, сапраўды ж, адны на цэлым свеце. Вось, хай свеціць нам лямпачка, прысеў Антось на месца, прыўзняў чарку. Затое, каб пакаяліся. Выпілі, Владимир спытаў, як пра нешта нязначнае, бо яму і праўда іх гаворка пачала нагадваць разважанні над старымі казкамі. Не зразумеў. Ты кажаш пра Хрыста, што ў нас што не ў час прыйшоў, але ж менавіта Христос патрабуе каяты. Ці ў нечым іншым нам трэба каяцца? У іншым, вядома, задуменна прагаварыў Антось. У іншым. Найвялікшы грэх нашага чалавека ў ягонай абыякавасці. У гатовасці ўсё дараваць, абы толькі вайны не было. Абы выжыць. Вось у чым грэх. І так пакаяцца, каб назаўтра чалавекам сябе адчуць, каб ніколі больш не грашыць, не заставацца на ўзбоч, не трываць, не дазваляць гвалту ні сябе, ні з блізкіх. Вось якое каянне трэба, супольнае. Дык гэта ў нечым да крэўнай помсты падобна, асцярожна ўставіў Владимир, як у горцаў. Вось пра горцаў і падумай, нечакана горача выгукнуў Антось. Ведаў я іх нямала. Не ў помсце рэч, а ў тым, што не даруюць яны ніколі ганьбы і гвалту ні з сябе, ні са свайго. Разумееш, яны не помсцяць, яны адэкватна адказваюць. І іх паважаюць, іх нават баяцца, такія, як мы, да прыкладу, бо мы паважаць сябе і сваё не ўмеем. Ну такі менталітэт нацыі, кажуць жа. Які к чорту менталітэту, скінуўся Антось. Ты як пагоню ведаеш? Ну ведаю, крыху знейкавеў Владимир ад Антосевай гарачна. А сэнс герба? Пагоня, значыць пагоня. Значыць, калі ў цябе нешта забралі, укралі, то на коня і дагані, вярні, пакарай злодзеяў. Вось які сэнс быў у нашых продкаў. А тут сталі жыць паводле прынцыпаў. Забралі палову, дык пакланіся, дагані іх і аддай яшчэ палову ад таго, што пакінулі. Думаеш, на тым самым рэферэндуме, калі герб і сцяг змянілі, не разумелі гэтага? Пагоня ж недзе на роўні падсвядомасці вымагала чалавека быць годным. Ёй трэба было адпавядаць, да і сэнсу трэба было расці, душой цягнуцца і розумам. А навошта? Нас жа не б'юць і добра. Адабралі ў бабы спадніцу, а мы его мех разрэжам, будзе апранаха. З цябе нагавіцы сцягнулі, яшчэ мех знойдзецца. Звалцілі жонку, дык жа не забілі, не змыліцца.
Вось чаму выракліся пагоні. Спалохаліся. Нацыя недалеку, гультаёў і баязліўцаў. Ведаеш, Володька, я іншым разам іх ненавіжу. Вось гэтых людзей нашых, вяскоўцаў. Але потым падумаю, астыгну. Яны мараць пра царства нябеснае. Будуць там сядзець на аблачынах, піць, есці амброзію, нічога не рабіць, адно атрымліваць задавальненне. Таму іх тут нічога не хвалюе. Векавыя дубровы высякаюцца, рэчкі плачэюць, крыніцы высыхаюць, птушкі знікаюць, звяры ўцякаюць, няхай. Ім жа Христос, які тут жыве, сказаў: не рупцеся пра зямное. Вунь птушкі нічога не маюць, не жнуць, не сеюць, жывуць, чам Бог пашле. Эх, Володька, калі перада мной Христос пра птушак так сказаў, я яму адказаў бы. Ведаеш, што б адказаў? І што, зацікавіўся Владимир? А я яму сказаў бы: Христос, ты сляпы, ці хочаш, каб я невідушчым быў? Ці ж ты не бачыш, што птушкі ад нараджэння свайго доскону ў працы і працы? Зірні, як ластаўка па каліве носіць зямлю і сваёй слінай мацуе гняздо, як верабейчык па травінцы па валаску збірае на ўтульнае гняздзечка, а колькі сучча ды вецце пераносіць бусел, каб змайстраваць седала. І яны не думаюць пра дзень заўтрашні. Яны жывуць, чым Бог пашле. Яны чакаюць манны нябеснай. А як дзеці народзяцца, птушкі спачыну не ведаюць цэлы дзень. Няма нікога ў прыродзе, хто быў бы такім лайдаком, як чалавек. Вось што я Христу адказаў бы. Думаю, ён бы з табой не пагадзіўся, усміхнуўся Владимир. А мне яго згода і не трэба была, усміхнуўся Антось. Я адну бегу попрасіў. Ідзі, Христос, пажыві пакуль што ў іншым месцы. Не чапай нас. Дай ты нам навучыцца жыць годна, а потым ужо прыходь, навучай. Бо не людзей ты атрымаеш, а сапраўдных рабоў. Скончыў ён з уздыхам. Цемра вакол згусцілася да чарнаты, адтуль выпырхвалі вялікія малыя мятлікі, кружлялі над лямпачкай. Стукаліся ў гарачае шкло, зноў кружлялі, стукаліся. Ведаеш, чаго мятлікі сюды ляцяць? Узняў вочы на лямпачку Антось. Ведаю, кінуў Владимир. Страта арыентацыі. Яны лятуць звычайна, карыстаюцца месяцавым святлом. Іх палёт доўгі і роўны. А тут такова лямпачка блізка. От і лятуць па спіралі, і ўрэшце стукаюцца ў яе. Малайчына. Вось і мы так, упэўнена выказаў Антось думку. Нам замест сапраўднага святла гэтулькі разоў падробку падсоўвалі, а мы беглі на тое нібыта святло, стукаліся лбамі, галовы ў крыві, рукі ў гразі, але ж наперад вон яшчэ крокі сонца заззяе. А замест сонца зноў лямпачка Ілліча. У недалёкай рэчцы даўно спяваў жабін хор. На ўсе лады. Недзе далёка ў лозе раптам заскрыпеў драч, і ягоны голас нібыта абудзіў Владимира, прымусіў думаць пра іншае. Ведаеш, Антось, я драча апошні раз чуў гадоў 5 таму, ці болей. З дзяўчынай адной засядзеўся позна і пачуў. Так усцешыўся быў, у нас жа ўсе лугі культуры, не засталося птушкам месца. У маленстве так любіў слухаць, засынаў пад ягоны скрып. І вось у цябе яго чуваць. Ага, толькі другі год спявае, дагэтуль таксама не чутно было. А чаму ты не жанаты? Ды так, атрымалася. Не шанцавала на дзевак. Клікала ў прыме адна, але ж не магу проста пайсці і жыць. Каханне нейкае, мабыць, трэба. Ды я яшчэ малады. Так, ты яшчэ малады. Слухай, Антось, а ты сам чаго адзін? Ты чытаў так шмат, ведаеш усяго. Адкуль гэта? У Сібіры мне дзед казаў, што ты там быў. Кніжкі хіба чытаюць? А, тут махнуўся Антось, потым задумаўся, падпёр рукой бараду, нахіліўся над сталом. У Сібіры якраз і можна чытаць кніжкі, бо пасля змены якія справы? У карты гуляць? Гуляў, але ж і чытаў. Пакідала мяне жыццё, рознае было. І платагонам працаваў, і з геолагамі ў экспедыцыі хадзіў, і на нафтавых буравых быў. Чаго шукаў? А хто яго ведае? Можа, сябе шукаў. Я ж інстытут быў скончыў, філолог, настаўнік мовы і літаратуры. Была мяне дзяўчына на год маладзейшая, таксама в інстытуце навучалася. Сябравалі мы моцна, здавалася, нішто нас не разлучыць. Думалі, паедзем разам усю такую вёску, бо размеркаванне у нас было толькі па вёсках. У гарады месца сабе пазабівалі сынкі розных, ды дзелкі з добрым перадком. Ды пасварыліся. Праз дробязь пасварыліся, як на сённяшні розум. А тады крыўда была, глухая і балючая. Я паехаў адзін. Можа, што і змянілася б, каб не пачуў, што яна раптам стала сустракацца з нейкім. Адпрасіўся ў аддзеле адукацыі, ўсё адно ставала там настаўнікам мовы. І паехаў у Сібір. А Сібір, яна такая. У ёй дакладна Христос не жыве. Там не проста воўчыя законы, там законы нечалавечыя. Гэта як тэорыя Дарвіна пра эвалюцыю. Дужэйшыя выжываюць, якасці, якія дапамагаюць выжываць, робяцца дамінантнымі.
Я зубы сцяў, загадаў сам сабе: выжыві, прайдзі праз усё. І не з'язджаў нікуды, пакуль дакладна не набудзеш, і не з'язджай нікуды, пакуль дакладна не набудзеш тыя якасці для выжывання. А ведаеш, якая найгалоўнейшая якасць там, да і тут? Раптам запытаў он той, зірнуў начальнік, якой гучна забулькатаў і вымкнуўся. Што піць будзеш? Каву на ноч? А мне без розніцы, ноч ці дзень. Як стамлюся, то сплю добра. Каву, усміхнуўся Владимир. Дык якая якасць галоўная? Налівай сам, колькі трэба. Годнасць, цвёрда адказаў Антось і нават указальны палец выставіў угару. Калі зможаш годна трымацца ва ўсякіх абставінах, выжывеш. Бо такіх, як ты, будуць паважаць. Табе будуць верыць, на цябе будуць спадзявацца. Цябе проста будуць уважаць за чалавека. І будуць хоць крышку ды шанаваць смачнейшыя за цябе. От разумееш, якая цікавая штука выходзіць. Там умовы не для людзей, правіла жыцця не чалавечае. Але калі ты чалавек і ў такіх умовах застаешся, табе павага. Я думаў, чаму так? А потым зразумеў. Апошнія бандыты не хацелі ператварыцца ў звяроў, страчваць дарэчы сваё чалавечае аблічча. Там ім так важна было бачыць перад сабой вось такога, годнага чалавека. Ім важна было мець перад сабой нешта сапраўднае, што не збрэша, не прадасць. Дык вось, Володзька, годны, нецярплівы. Ды я ведаю, згадзіўся Владимир, спытаў пра іншае. А чаму ты вярнуўся? Адчыніў бы якую фірму ў Расіі, навучыўся ж зарабляць грошы. Пакуль бацькі жывыя былі, дык нейкі не цягнула сюды, прызнаўся Антось. А потым прыехаў і зразумеў. Як надарыцца што? У мяне ж няма месца на гэтай зямлі, апрача бацькоўскай хаты. Усё чужое. І офіс у мяне быў, і супрацоўнікі, і бізнес невялікі. Прадаў усё. Не шкадую ні кроплі. Ведаеш, Володька, калі пачаў сам за сябе адказваць, лягчэй мне стала. Неяк прасцей. Так я не ажаніўся? Не ажаніўся. У Сібіры былі жанчыны, там жанчыне без сталага мужчыны немажліва, па руках пойдзе і загіне. І ў мяне былі, часовыя. За жанчыну адказваць трэба цалкам, як за сябе. Там я мог адказваць, а вось тут не стану. Бо адчуваю, казаў табе, нічога ў мяне не выйдзе, некалі марна ўсё пойдзе. Без крухі скончыў Антось, усміхнуўся невесёла, прапанаваў. Давай яшчэ па адной ды пойдзем спаць. Я прызвычаюся рано ўставаць, трэба, каб галава была не цяжкая. Едзем у горад? Ага, едзем, згадзіўся Владимир. Зладжу там справы, зазірну на кватэру да бабулькі, ці ўсё ў парадку. Вось ты кажаш, што нічога не выйдзе ў цябе, што ўсё даремна і робіш. Хоць ты і казаў пра прычыны, мне ўсё адно не зразумела. Я не змог бы так. Ды я і не хачу, каб ты мог. І прапанова мая да цябе больш для сябе самога. Калі не вызначыўся пакуль што з месцам, дык папрацуй мяне. Але прывязваць цябе надоўга не хачу, нікога не хачу. Таму і садам не спяшаюся, таму і скаціны не трымаю, каб работнікаў не наймаць. Разумею, прыкіпіць чалавек душой да справы, надта ж балюча будзе адрывацца. І пагатоў не хачу, каб жанчына, якая тут была. Дык як жа мужчыне зусім без жанчыны, вырвалася ў Владимира. Горад ёсць, адмахнуўся Антось. Раз на тыдзень можна пасядзець у якой рэстарацыі, там усё знойдзецца. Машына вялікая. Ідём? Ага, зараз пакуру яшчэ, казаў Владимир. Слухай, а не страшна табе тут аднаму? Ну, вяскоўцы вяскоўцамі, гэта адно, дзяржава таксама, а бандыты розныя. Іх хіба няма? Іх мяне за ўсё баюся, рагатнуў Антось. На іх у мяне пушка ёсць. Сапраўдная? Акругліў вочы Владимир. Ну, не цатачны ж, сапраўдны пісталет. Дык, вось табе і дык-індык. Некалі даўно разумны амерыканец, партрэт такога на далярах сёння, Франклін, расказаў сваім амерыканцам анекдот. Што такое дэмакратыя, што такое свабода. Калі два ваўкі і адна авечка галасуюць за тое, што будуць есці на вячэру, гэта дэмакратыя. А свабода, калі ўзброеная авечка апрэтастоўвае вынікі галасавання. Разумееш? Калі чалавек не мае права і мажлівасці ў кожны момант абараніць сваё жыццё і жыццё сваіх блізкіх, ніякай свабоды насамрэч у яго няма. Скончыў Антось цішана, махнуў рукой, нібыта адганяў свае думкі, якія шуроіліся ў галаве і прасіліся ў словы. Кінем пра дурное. Пакуры сабе. Нічога не прабірай, птушкі прылятуць, падзяўбуць. Тут вавёрка іншы раз скача, бачу. Ён падняўся за стола, крэкнуў, выпрастаўшы спіну, пайшоў да хаты. Владимир сядзеў, курыў. Жабін канцэрт змоўк, было ціха. Дарашні дзе ў цёмным лузе раз-пораз падаваў свой голас, як бы падкрэсліваючы цішыню наваколля, ды пыркалі ваколь лямпачкі мятлікі. На душы Владимира было і спакойна, і разам сумна. Пачуццё, якое ад полудня даганяла Владимира, урэшце сфармавалася ў пэўнае перакананне. Як жа тут не стае жанчыны? Як недарэчна быць ім
Двум здаровым мужчынам сярод такого хараства і утульнасці займацца справай недалёка ад людзей, але заставацца самотнымі і разам і кожнаму паасобку. Тут бачылася незразумелая пакуль што штучнасць, несапраўднасць. І вось цяпер Уладзімір зразумеў Антосіў настрой наконт ягонай будучыні. Так, хутар са сваім гаспадаром выглядаў чужым і непатрэбным у існуючай сістэме дачыненняў і каштоўнасцяў. Старанна патушыў на сподачку недакурак, узняўся і асцярожна, каб не апячыся, крутануў гарачую лямпачку. Цемень, якая аж выцяла па вачах, нібыта падвяла рысу пад ягонымі думкамі. Вось і гаёчак, і хутар, і думкі, і памкненні могуць заўтра знікнуць беззваротна, і знікла святло лямпачкі. І ўсё зноў стане аднолькавым.